Хвала Христу! Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы наведаем каталіцкую парафію ў Баранавічскім раёне у вёсцы Паланэчка. Распавядзем пра касцёл святога Юрыя, яго гісторыю і духоўную каштоўнасць. Паланэчка – унікальнае месца, у якім пабудаваны ў часы Вітаўта касцёл з той пары ніколі не зачыняўся і не пераходзіў да іншай канфесіі. Ці шмат дзе ў Беларусі могуць гэтым пахваліцца. Гэтая сёння правінцыяльная вёска калісьці была мястэчкам. Бачыла войны і паўстанні, пажары і перамогі, моц веры і яднання людзей. Знаходзіцца вёска Паланэчка за 35 кіламетраў на паўночны ўсход ад Баранавічаў. Навакольныя землі належалі ў 1428 годзе Ульяне Гальшанскай, жонцы вялікага князя Вялікага княства літоўскага Вітаўта. Па пісьмовых крыніцах вядома 16 стагоддзя як мястэчка і з'яўлялася ўласнасцю дусяцкіх рудамінаў, пазней радзівілаў. Першым гаспадаром паланэчынскага маёнтка стаў князь Мацей Радзівіл. Кашталян Віленскі, знакаміты паэт, публіцыст, грамадскі дзеяч Вялікага княства літоўскага. Павенчаны з Алежбетай з Хаткевічаў. У канцы 18-га, пачатку 19-га стагоддзяў князь Канстанцін Радзівіл пабудаваў тут цагляны палац, у якім размяшчаліся вялікая бібліятэка, архіў, творы мастацтва, калекцыя манет. Затым Паланэчкай валодалі сын Мацея Канстанцыі. Потым яго унук, таксама Мацей. І сын Мацея Альберт Станіслаў, які выехаў у Амерыку, перапісаўшы сядзібу брату Владзіславу Радзівілу з жонкай Ганны. Яны і былі апошнімі гаспадарамі Паланэчкі. Паланэчка – унікальнае месца, у якім пабудаваны ў часы Вітаўта касцёл з той пары ніколі не зачыняўся і не пераходзіў да іншай канфесіі. Ці шмат дзе ў Беларусі могуць гэтым пахваліцца. У цэнтры вёскі Паланэчка, непадалёк ад палаца Радзівілаў, стаіць прыгожы драўляны юр'еўскі касцёл, узведзены ў 1899 годзе. Папярэдні касцёл быў пабудаваны ў 1751 годзе, таксама з дрэва па фундацыі біскупа Жаўтоўскага. Пачаткова касцёл не быў так багата выгляджаны. І на мой, так сказаць, розум, першапачатковы алтар знаходзіцца ў капліцы святого Юрыя.
бо назва касцёла святого Юрыя. Мы заўсёды празднуем свята, это титул касцёла, это название касцёла. Але за гэтыя часы касцёл быў перастроены неаднойчы. У 1840 годзе была перабудована крыша касцёла. Новы храм пабудаваны паводле праекта варшаўскага архітэктара Вайцяхоўскага. Касцёл за свою гісторыю ні разу не быў зачынены. Хаця былі спробы, это пры савецкай власці пасля Другой сусветнай вайны, але быў такі тоже председатель касцельнага камітэту Лихач Антоний, который поехал у Москву до министра по религии и выбил дозвол для этого касцёла, каб ён існаваў и не был заменены ни на что. Касцёл ніколі не пераходзіў з рук у руки, не становіўся праваслаўнай царквой, не кальвінійскім зборам, як это было там в Вышкалдзе и других там парафіях. Заўсёды быў каталіцкім касцёлам, но мелі ў ём таксама удзел прынимаць літургію адпраўляць уніяты. Касцёл атрымаў рысы неаготыкі і мадэрна. Прамавугольны з пяціграннай апсідай. Апсіда – гэта выступ будавання, паўкруглы ці гранёны, перакрыты купалам. Накрыты двухсхільным дахам з прагінам і завершаны меншым двухсхільным дашкам з крыжам. Дзве шатровыя вежы, паміж якімі знаходзіцца акно-ружа, геаметрычны арнамент, фігурная шпаклёўка, гатычныя пераплёты вокнаў. Всё гэта робіць воблік касцёла вельмі выразным. Унутры зала перакрыта балечнай столлю. Пры ўваходзе на 6 слупах хоры з арганам, выкананым віленскім майстрам Астрамецкім у 1897 годзе. Гэты арган пастроены ў 1897 году. Флориан Астрамецкі у Вільні зрабіў гэты арган. Каждый майстар, органист мае свою марку. Гэты арган мае 3 аддзелення. Это марка Флориана Астрамецкага. Калі хто ўбачыць, ён сразу распазнае яго марку. 3 аддзелення. Над верхам, над цэнтральным незавершаная крыша, и посередку там находится лира. Это является маркой Астрамецкого. Да, вот человек ставил еще специально сюда перед мессой уже, когда музыка туда уже качалась.
Двух'ярусны драўляны галоўны алтар простай работы часткова ўпрыгожаны разьбой і пазалотай, фланкаваны 2 карынфійскімі калонамі. Бакавыя абразы і прафіляваны цокаль дэкараваны акантам. З правага боку ад прэзбітэрыя бакавы алтар Прасвятой Дзевы Марыі. З левага боку алтар святога Антонія Падуанскага. Яшчэ адзін алтар знаходзіцца ў капліцы. У галоўным алтары змешчаны старажытны абраз Маці Божай у залатой кароне, які тут называюць Маці Божая Малітанская. Як нам патлумачылі, малітанская – тое ж самае, што мальтыйская. Ніхто не ведае, як трапіў гэты абраз у паланэчку, але сапраўды недалёка адсюль у Сталавічах існавала камандорыя мальтыйскіх рыцараў, заснаваная Зыгмунтам Радзівілам, сынам знакамітага Мікалая Крыштафа Сіроткі. И на этом месте першапачаткова была построена каплица, умещенный той образ. Вокруг этого образа висят там вотумы, ручки, ножки. Люди об чем просили, то отрымывали от Матери Божией. И по сегодняшний день люди приезжают с других местин, которые молились до нашей Матери Божией, и по сегодняшний день заставляют знаки того, что отбываются цуды у их житии, у их быту. Абраз святай Антоніі датуецца канцом 18 стагоддзя. Да святога Антонія найчасцей звярталіся людзі, якія сталі ахвярамі злодзеяў ці страцілі сваю маёмасць. У галоўным алтары можна пабачыць яшчэ некалькі абразоў 18-19 стагоддзяў. А таксама 2 чыгунныя мемарыяльныя дошкі 1829 года і 1836 года, прысвечаныя роду Радзівілаў. Алтар добра захаваўся. У гады Вялікай Айчыннай вайны касцёл працаваў, хоць ксяндза і не было. Існуе праўдзівая гісторыя пра часы акупацыі. И люди собирались в те часы так само. Каждый день на молитву. И некто донес, что тут партизаны собираются. Костел окружили солдаты немецкие, вооруженные. У костел зашел офицер. И пані одна имела вельми пенькный голос. И заспевала песню «Сердечна матко». «Сердечна матко». Serdeczna matko, opiekunko ludzi, nie cierpłacie rod, do litości wzbudzi. И он послухал, завел солдат у костел, построил всех, и все стояли, покуль не кончилась песня. Коли закончилась песня, офицер подошел до этой пани, поцеловал руку и вывел отгэтуль всех солдат, и больше сюда никто не заходит. Что тычилось немецких войск. И немцы больше николи не улазили в эти справы костельные, и не рабовали, не лазили тут у нас по костеле, и все это было у нас добро.
Пасля вайны парафіяльнае касцёльнае жыццё пачало аднаўляцца. У вернікаў з'явілася надзея на адраджэнне рэгулярных богаслужэнняў. У Паланэчку быў прызначаны новы пробышч Ежы Роса. З ім звязаны гістарычны факт, які ярка адлюстроўвае сапраўдныя адносіны да рэлігіі ў савецкія часы. Калі прыйшлі камуністы, яны гэтага святара патаемна вывезлі ў Сібір. І людзям у Брэсце яны паклалі перад ракой Буг яго сутанну, яго вопратку, і ўсім казалі, што ён пераправіўся на другі бераг, у Польшу уцякаў і, можа, загінуў. Аднак потым, пасля 9 гадоў, толькі выявілася, што гэты святар не ўцякаў, толькі быў высланы ў гэтыя прымусовыя працы ў концлагер у Сібір. Потым, калі ён вяртаўся, гэта, здаецца, мне быў 1956 год, ён пачаў сваю працу ў гэтай вёсцы Паланэчка. Ёсць таксама тыя яшчэ людзі, якія памятаюць гэтыя першыя гады яго працы, які худы гэты святар, можна казаць, у якім дрэнным стане ён прыйшоў, і тут гэтыя людзі яго з радасцю прынялі, і шмат гадоў да 1986 ён працаваў у гэтай парафіі. Акурат у гэтым годзе мы будзем абходзіць, успамінаць 30-ю гадавіну яго смерці. Смерць яго была праз выпадак на машыне. Людзі яго памятаюць як сапраўды такога адданага святара, які тут жыў побач касцёла ў маленькай хаце. І ён восстанаўліваў найбольш таксама гэтую парафію, гэты жывы касцёл, гэтую традыцыю. Жыхары Паланэчкі з падзякай успамінаюць гэтага самаадданага чалавека, які прысвяціў жыццё Богу і людзям. У парафіі святога Юрыя адбылася падзея, якая ўвойдзе не толькі ў гісторыю мясцовага касцёла, але ў гісторыю старажытнай мясцовасці Паланэчка. На радзіму прыехалі нашчадкі роду Радзівілаў. Князі Мацей, Антоній, Мікалай, Дамінік Радзівілы. Калі б не 1939 год, палац у Паланэчцы належаў бы ім. Дзякуючы ахвярадаўцам з роду Радзівілаў, сям'і князя Мацея Радзівіла, нашчадка апошняга ўладальніка Паланэчкі, а таксама парафіянам, былі асвечаны і ўстаноўленыя 3 званы – Радзівіл, святы Міхал і святы Юрый. Урачыстасць узначаліў біскуп пінскі Антоній Дзем'янка. Асаблівымі гасцямі ўрачыстасці прыехала 20 асобаў, прадстаўнікі роду Радзівілаў. І зараз гэтыя званы будуць адлічваць час малітвы, нагадваць людзям пра важныя падзеі, часам радасныя, а часам сумныя. Князь Мацей Радзівіл падкрэсліў, што тутэйшыя мясціны асабліва блізкія сэрцу яго сям'і. Звярнуўся да жыхароў Паланэчкі. Нашы продкі жылі сярод вашых продкаў. Тут жылі 7 пакаленняў нашай сям'і. Ад самага пачатку 18 стагоддзя нашы продкі маліліся ў гэтым касцёле, які і фундавалі.
Цікавы гістарычны факт. Менавіта ў гэтым касцёле хрысцілі вядомага навукоўца і асветніка, нацыянальнага героя Чылі Ігната Дамейку. Ён правёў большую частку жыцця і памёр у Чылі, але таксама займае важнае месца ў навуцы і культуры Беларусі, Літвы, Польшчы. У Сантьяга яму ўстаноўлены помнік. Імем Дамейкі названы невялікі горад у Чылі, універсітэт і вуліцы. І яшчэ вуліцы ў 8 гарадах Чылі, а таксама вуліцы ў Вільнюсе, Навагрудку, горны хрыбет у Андах, польская бібліятэка, некалькі ліцэяў, іншых навучальных устаноў. Ёсць легенда, звязаная з вёскай Паланэчка. Мясцовыя жыхары ўпэўнены, што існуе падземны ход, які быў прарыты ад мірскага замка да палаца Радзівілаў і далей да касцёла святога Юрыя. Спробы знайсці былі і нават нешта знайшлі, але на 100% сцвярджаць нельга, справа за гісторыкамі. Вакол касцёла размешчаны старажытныя каталіцкія могілкі. Самі могілкі, як і касцёл, уяўляюць вялікую гістарычную каштоўнасць. Тут пахаваны не толькі святары і заможная шляхта гэтай мясцовасці, але і простыя людзі, памяць пра якіх жыве ў сэрцах жыхароў Паланэчкі. Хаваны кіраўнік жухоўскай школы, который быў, так сказаць, закатаваны, замардаваны ў Катыню. І 2 яго маленькія дачкі. Яго месца пахавання невядома, у Сатуле яго ніхто не забраў, але дзеці пахаваныя тут. І яго дочка і сын аставілі памятку па свайму бацьку і па сваім сёстрам тут у нас на магілках. З Паланэчкай звязаны лёс героя паўстання Кастуся Каліноўскага 1863 году Міхаіла Абламовіча. За ўдзел у барацьбе 19-гадовага юнака прысудзілі да смяротнага пакарання. І толькі коштам маёнтка бацькі дабіліся замены смяротнага пакарання на высылку ў Сібір. Міхаіл вярнуўся і тут, на прыкасцёльных могілках у Паланэчцы, знайшоў свой вечны пакой. Сёння ў касцёле святога Юрыя ніколі не бывае пуста. Акрамя мясцовых прыхаджан, заўсёды шмат паломнікаў і турыстаў. Рамантычны неагатычны воблік драўлянага касцёла святога Юрыя вабіць да сябе і зачароўвае з першага позірка. Касцёл у вёсцы Паланэчка з'яўляецца гісторыка-культурнай і духоўнай каштоўнасцю і славутасцю Беларусі. Пабываць у Паланэчцы варта хаця б дзеля той прычыны, што тут адбывалася частка вялікай гісторыі нашай айчыны. Любэ ў Хрысце. Мы наведалі сёння з вамі касцёл святога Юрыя ў вёсцы Паланэчка, пазнаёміліся з гісторыяй, дакарнуліся да сучаснасці. Жадаю, каб кожны з нас адкрыў сваю дарогу да святыні. Няхай добры Бог благаслаўляе вам і вашым сем'ям.